Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэта рабіць з нашым чарговым госцем, палітычным аглядальнікам Радыё Свабода Юры Дракахрустам. Прывітанне, спадар Юры. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, шаноўныя гледачы Еўрарадыё. Ну, па-першае, першым мы пачнем, і як заўсёды спадар Юры, як вось пачне так сваю аналітыку задвигаць, вот просто тады не адарвацца, слухаеш і забываешься праанансаваць. Ну і я хацеў бы ўсё ж таки звярнуцца да наших слухачоў і гледачоў. Сачыце за тым, што піша, што здымае, што агучвае спадар Юры. Гэта можна рабіць, безумоўна, праз яго тэлеграм-канал, але і на сайце Радыё Свабоды, у эфіры Радыё Свабоды, ну і на відэотрансляцыях Пік Свабоды. Таксама, калі ласка, подписывайтеся, заходзьце, сачыце, чытайце, будьце ў курсе. Ну і, безумоўна, YouTube Еўрарадыё, таксама подписывайтеся. Не так можа быць часта, як мне хацелася, але спадар Юры у нас таксама ў эфіры. Каб не пропусціць, ставце свае падабаечкі, націскайце на званочак і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Спадар Юры, я запланаваў шмат розных тэмаў для нашага абмеркавання, але пачаць хочу ўсё ж таки з, як кажуць, з актуалачкі сённяшняга сустрэчы Лукашэнкі і не толькі Лукашэнкі з дэлегацыяй кітайскай. Як вы ацэньваеце гэты візіт кітайскай дэлегацыі у сённяшніх умовах? Ну, у іншых умовах, без закрытай мяжы, ну, можна б сказали, ну, чарговы там вот візіт, там жа ж вот у іх адносіны і гэтак далей, але сёння як это ўсё выглядае і якія мэты пераследуе? Не, ну, зразумела, что для китайцев это выклик. Так, это не катастрофичный выклик, это не некая великая шкода китайскому гандлю, але это шкода. Шкода істотная, там размова ідзе, здаецца, пра 25 мільярдаў еўра. Вот як бы чыгуначны гандаль Китая з Европай. Большая частка ідзе морам, але тым не менш. Это вялікія грошы нават для Китая. Ну і вось праблема. Вот як бы этот транзит перекрыт. Яны вырашаюць, яны спрабуюць. Вось у мінулы панядзелак міністр замежных справаў Китая быў у Варшаве, размаўляў з Сікорскім, размаўляў з прэзідэнтам Наўроцкім. Ну вот цяпер як бы высокі чалец палітбюро Китая прыехаў у Беларусь. Яны размаўляюць і з тымі, і з тымі. Сікорскі публічна сказаў, што мы будзем прасіць кітайцаў паўплываць на Лукашэнку, націснуць на Лукашэнку. А китайцы не сказали, так, мы націснем на Лукашэнку. Они сказали, добра, мы примем до уваги. Не выключено, что спадар Ван І оказываў ціск і на спадара Сікорскага, на Варшаву. Ну, магчыма, і сёння таксама быў аказаны ціск, будзе аказаны ціск на Лукашэнку. На кого мацней, я не ведаю. Я не ведаю. Некоторые эксперты говорят, да, вот китайцы будут, значит, что называется, шахтовать Лукашенко. Магчыма. Но магчыма не толькі яго, магчыма і Варшаву. Урэшце рэшт, Беларусь саюзнік Китая, выходзіць у ШАС, Польша не ўваходзіць, Польша ўваходзіць у еўразвяз, які мае складаныя, скажем так, мягка адносіны з Китаем. Так што цяжка сказаць. Тут адназначна сказаць немагчыма. Тым больш у кітайцаў ёсць досвед, калі яны мірылі Іран і Саудаўскую Арабію. На каго они ціснулі тады? Да на абодвух. На абодвух. Они хацелі вырашыць пытанне. Я думаю, што зараз ім таксама галоўнае вырашыць пытанне, галоўнае адкрыць свой транзит. Это дипломатия. Это не выбор, что вот яны выбирают, что будут тиснуть только на Лукашенко, не думаю.
Але ж калі ўсё ж таки паслухаць Варшаву, польскі бок, то яны кажуць, што мы адкрыем межы, калі не будзе пагрозы нашай нацыянальнай бяспецы. Што маецца пад пагрозамі нацыянальнай бяспецы? Найперш гэта мігранцкі крызіс. Потым апошнім часам тут далучыліся, конечно, там шахеды, якія ў тым ліку і праз тэрыторыю Беларусі лятуць. Я уже не кажу про палітвязняў кшталту Пачобута і монаха Гавала. І ну ладно, там Пачобут, Гавал — гэта одна сітуацыя, тут рашэнне за Лукашэнкам. А мігранцкі крызіс, вот як гэта можна вырашыць, каб потым сказаць, что ну да, ладно, вот мігранты больш туннелі не рыюць. То есть вот спокойно ситуация, вот я просто заўсёды, калі читаю такие навіны, у мяне волосы дыбом стают. То есть ты пойдешь, умоўно кажучы, где-нибудь выйдешь там грибы позбирать неподалеку от мяжы, з-за куста тут же выскоча нейкі памежнік с автоматом, и добра, калі штрафом отделаешься. А тут тебе ходять, подкопы копаюць, и все нормально, и никто не бачыць гэтага. Вот як эту ситуацию вырашыць? Ну, ведаете, давайте начнем с того, что вот эта позиция Польши, это, как кажут дипломаты, позиция Западу. Это, по сутности, как бы тое, что Польша хочет. Але у международной политике, у дипломатии часом баки сходятся на компромисс. Забяспечить выканание вот этой умовы, спынення мігрантскага крызісу, ну, даволі складана. Это яно робіцца як бы па сутнасці на даверы. Лукашенко можа зрабіць такую штуку. Вот зараз спыніць. Вот зараз будзе 0 мігрантаў. Палякі адкрыюць мяжу. А праз тыдзень ізноў стане шмат. А он разведзе руками, скажет, ну, а что? А Меркель запросила, вот. Яны ідуць, а мы тут не пры чым. Як вырашыць это пытанне? Я не ведаю. Я не ведаю, на што, вот як бы якая канчатковая пазіцыя палякаў, як бы на што яны все-таки пагодзяцца. Тое, што вот вы агучылі, гэта, я яшчэ раз паўтараю, пазіцыя Западу. Это фактычна максімум, чаго яны хочуць. Вот. А ці згодзяцца яны на меншае? Ну, і тут, ведаеце, ёсць такі аргумент. Ну, мігранцкі крызіс 21-го году віруе по-рознаму. То больш, то менш. Сёлета, дарэчы, больш, чым мінулым годам. Я вот глядзеў аналітыку Позерка. За 8 месяцаў больш, чым за 12 мінулага году. І да гэтага яны такую меру не прымалі. Ну вот зараз, як той казаў, так мы мовіць, апошняя кропля, якая перапоўніла чашу цярпення. Магчыма, цярпенне вернецца, калі, скажем, кітайцы на них акажуць ціск, калі еўразвяз, Бруссель акажа. Пакуль пазіцыя Брусселя, она не такая, что, маўляў, мы цалкам падтрымаем Польшу. Вот что бы Польша не рабіла, як бы Польша в этой ситуации не рабіла, мы будем падтрымліваць. Так губляе, там, я не ведаю, Нямецчына, губляе Франция, да якой ідзе транзит китайский. Все равно, мы дзеля Польши, мы стоим плечо до плеча с Польшей. Я не чую таких заяваў. Вот таких однозначных, таких паслядоўных. Так, публічна яны не крытыкуюць, публічна Брюссель не крытыкуе Варшаву, а як яно па сутнасці, мы не ведаем. І таму, як бы, пазіцыя Польши, я бы сказаў, складаная. И вот это не тая ситуация, что вот мы будем рабіць так и все. Тем больше, что, бачите, тая формулёўка, якую яны як бы вылучаюць як галоўную, мы адкрыем мяжу, калі знікнуць, як бы, калі знікне небяспека. Ну, это Варшава будзе вырашаць. Вот, скажем, калі, напрыклад, вот этот поток мигрантов зменшится, не до нуля, но зменшится, они могут сказать, мы вырашылі, что пагроза зменшилась, мы открываем мяжу. А уже якія были мотивы этого рашэння? Китай, Брюссель, не ведаю, яшчэ кто-нибудь.
Ну, это уже это их справа. Яны вот скажут, мы вырашылі, мы оценили ситуацию таким чынам. И кто им скажет, а вот вы дали слабину. Мы не дали. Ну да, але конечно хотелось б, каб у выніку вырашэння гэтай ситуации, якая безумоўна вельмі непрыемная для беларусаў, бо закрытыя найперш пассажырскія перавозкі, але каб у выніку все ж таки і на волю выйшлі те ж самыя узгаданыя прынамсі пачобуты гавал. Я уже не кажу, что можа быть атрымалася б нейкім чынам дамовіцца пра вызваленне іншых палітвязняў. Ну так, ну тут розныя эксперты казалі, што не выключана, каб Лукашенку як бы не губляць, што называется твар. Пра гэта гавораць, пастукаем па драўлянаму. Ну, што до конца месяца павінна быць яшчэ одна партыя вызваленых. І, магчыма, туда дададуць і пачобута, і гаўла с тлумачэннем, што не, это мы не Польше саступаем. Ну, просто у нас вот в спісе, вот яны ў спісе, як бы яны туды трапляюць. Ведаеце, мне уяўляецца малаімаверным, чтоб Кітай настойваў на вызваленне палітвязняў. У них там столькі палітвязняў, што Беларусі не снілась. Ну, там просто краіна больш. Вот. Але палітвязні, дарэчы, мы памятаем, як там фактычна замучылі ў турме нобелеўскага лаўрэата. Ну, дай бог Алесю Беляцкаму, чтобы его не спасти лёс Люсяобо. Але таксама чеку далі нобелеўскую прэмію. Ну і што? А для Пекина гэта было нішто. І ім уже так дбаць пра палітвязняў, не думаю. Ну, я таксама не думаю, што але у кітайцаў як бы формула такая, увогуле як яны падходзяць. Мы за вырашэнне праблемаў, за развязанне праблемаў. Як вы іх развяжаце? Вызваляючы палітвязняў, не вызваляючы. Нас это по вялікім рахунку не цікавіць. Нас цікавіць наш транзит. Ну и в этом сенсе парадоксально, что сапраўды вы маете рацию. Для беларусаў галоўны пассажирский транзит, каб яны ездили туды-сюды. А в свет, прямо скажем, Польшу, Китай, это абсолютно не цікавіць. Будут ездить, не будут, да? Да ладно. Як вырашыць, так и вырашыць. Ну, не будут, ну, что ж, когда, как бы. Вот. Так что, але это пытанне звязанае. Я, дарэчы, не выключаю, что поляки, ведаеце, у поляков тоже ж может быть гнуткая позиция на нейкія кроки, частковые кроки Беларуси. Они могут открыть пассажирский транзит. А самое галоўнае, товарный, не открывать, сказать, нет, вы поболее заступите, спадар Лукашенко. Ну так, менавіта вось пра тое, што ну такі вось падыход менавіта для развязання гэтай сітуацыі з польскага боку быў бы вельмі прывабны для беларускага народа, прынамсі як мінімум. Пра яго зараз сказаў вось наш эканамічны аглядальнік Андрей Махоўскі ў папярэднім эфіры. Ну да, ну тут да, сапраўды тое, што Кітай будзе настойваць, што у звязку яшчэ там ці у дадатак яшчэ вызвалілі палітвязняў, гэта наўрад ці тут калі будзе ставіць такая умова, то безумоўна польскім бокам, бо вы тут слушна заўважылі пра палітвязняў у Кітаі. Их там значно больше, чем, конечно, у Беларусі. Я уже не кажу про ситуацию с уйгурами, на якую чамусьці ААН ніякім чынам не реагуе. Вот газа яму так боліць, что бедные спать не могуць. А уйгуры колькі ўжо десяткаў гадоў, і чамусьці ні камісій, ні гэтых вось адмысловых дакладчыкаў, якія порвалі на сабе валасы, нешта не відаць. Ну, але не про гэта можа іншым разам. Як вы думаете, ўсё ж таки ось прогучала у лукашэнкаўскім стылі такое, калі ён запрасіў кітайскага прадстаўніка у асобны кабінет, там абмеркаваць пытанні, якія не падлягаюць агалосцы, што ён там карты там будзе паказваць, адкуль там рыхтаваўся напад. Палякі хацелі напасть на Кітай, да, там ці яшчэ што-небудзь, але прогучала. Так не ў Беларусі ж справа, гэта вот там вот тыя вот на супраць Китая воююць. Як лічыце,
атрымаецца вот китайцаў дасведчаных у дыпламатыі пераканаць вот что вот яно-то сапраўды так вот что вот гэтыя карты лукашэнкаўскія яны праўдзівыя? Ну, пераканаць-то наўрад ці, але это не значит, что его аргументы, магчыма, не гэтыя, а некія іншыя, не пачуюць. Магчыма, і пачуюць. Урэшце рэшт, не Лукашенко перакрыў мяжу. Вот, магчыма, это для китайцаў будзе важным. Магчыма, будзе важным, вот я ж сказаў, што які-ніякі, так сказаць, это там не НАТО, не Варшаўская дамова, но Беларусь саюзнік Китая. Партнер, прынамсі. Палітычны ў тым ліку. І ёсць асобыя як бы адносіны. Магчыма, гэта для Китая будзе таксама важна. Тут, дарэчы, цікавы момант ёсць такі забаўны даволі. Вот была публікацыя ў часопісе «Палітико». Яны адзначылі, што, а вот, напрыклад, Злучаным Штатам, этот конфликт выгодны. Тому что, ну вот Трамп же сказал, я могу ввести санкции супраць России, але вы спыните куплять газ и нафту и введите тарифы на Китай. Так тут атрымліваецца як бы абмежаванне гандлю. Абмежаванне гандлю атрымліваецца для Китая. А что Трампу переживать? Ну и добре, хорошо, хай трымаюць закрытую мяжу, хай китайцам будзе складаней гандляваць. А это мы в этом зацікаўлены. Мы вот тут стараемся там тарифы вводить, а тут поляки сами перекрыли, сами ввели фактично обмежаванне на гандаль с Китаем. Трампа это задавальняе. Дарэчы, давайте тады іншыя тэмы закранем, калі мы узгадалі таго ж самага пачобута і там спісы, якія складаюцца невядома кім, на якіх падставах і што можа не можа аказацца, вам не падаецца дзіўным, што вось складаюцца гэтыя спісы, людзей прывозяць у мяхах на галаве да мяжы і выштурхоўваюць, не пытаючыся. Шмат хто, як вынікае, нават прашэння памілавання не пісаў па выніку і гэтак далей. А калі браць іншых, то, да прыкладу, як расказала, здаецца, Ларыса Шчыракова вось у праграме, што ад Калеснікавай патрабуюць, каб яна там, скажем, там написала прашэнне памілавання ці попрасіла пра вызваленне. Калі казаць пра пачобута, то тут, оказывается, Лукашенко расказаў, што вот там же цэлы мукавозчык, перо, прости господи, там нейкае там залатое ці яшчэ ў якое месца, сказаў, што гэта вот не варты таго, каб ён быў там у спісах на вызваленне, і таму мы яго выкрышлі. Тут не пытаюцца, бяруць і вязуць. А ад гэтых чамусьці ім трэба нейкія умовы. Вот як так яно працуе? Ну, это вельмі складана сказаць. В этом сэнсе сапраўды, вот, скажем, с Польшай, менавіта з вызваленнем пачобута, мы не ведаем, якія сапраўдныя умовы бакоў. Ну, вот мы памятаем заявы Юрия Воскресенского, что, мовляв, вот хай приедет там Сикорский, и мы ему отдадим. Ну, мы, вот кто такие Юрий Воскресенский, это кто? Кіраўнік адміністрацыі, ці хто? Вельмі складана сказаць, чаму як бы вот гэтых вызваляюць, а гэтых не вызваляюць, чаму так доўга вот трымаюць. Я, напрыклад, думаў, што вот калі прыйшоў урад Туска, што Лукашенко тады вызваліць як такі прыгожы жэст. Ну вот он не зрабіў. Он увогуле, вот ведаеце, і, дарэчы, пра гэта, здаецца, і Коул так не наўпрост казаў. Он вельмі цяжкі такі вязкі гандляр. Он гандлюе па дробязях. Ён чапляецца до каких-то другасных моментов, а потом можа і здаць. В этом сэнсе сказаць, што у него вот некое такое, ведаеце, бачанне, такое вот как бы последовное. Не, он гандлюется по любой дробези. И выдумляя какие-то вот такие оговорки, которые сам потом может снять, але за штосьці. Чаму вот так вызваляюць? Ну, ведаеце, я думаю, что тут в пэўным сэнсе такі вот
як бы тень, праекцыя леташняга вызвалення, леташняга обмену расійскіх, скажем так, шпіёнаў, разведчикаў на розных людзей, у тым ліку і на расійскіх дысідэнтаў. А як мы ведаем, некаторыя з іх, скажем, не хотели выезжать. Вот Илья Яшин сказал, я не хочу. И он нават сказал, что я бы хотел, як Колесникова, порвать свой паспорт. Ему никто не дал такой махчимости. Его посадили в самолет, отвезли в Туреччину. И до побачення. Вон американцы, иди к ним. А наши в самолет и до Путина. Вот. И як бы... То есть идеология этого обмену было, мы меняем агентов на агентов. Российские диссиденты для Путина – это американские агенты. Мы меняем агентов на агентов. И, глядячи по всему Лукашенко, логика такая же. Вот этих обменов навпрост за американцами. Навпрост за американцами. Вот когда американцы за кого-то просят, мы выдаем их как агентов американских. І в этом сенсе зверніть увагу, цікава штука. А першае вызваленне было в 21 годзе, здаецца, тады 13 чалавек. Іх просто вызвалілі, іх адпусцілі, яны жылі ў Беларусі, хто-то з'ехаў, хто-то не, но іх адпусцілі. А ў мінулым годзе 200 чалавек, 300, здаецца, вызвалілі з ліпеня по студзень, по снежань. Іх таксама не высылалі, а высылалі нашага калегу Олега Груздиловича. Его выпустили по просьбе американцев, прямой просьбе американцев. И его выслали. И всех, кого по просьбе американцев вызволяли сёлета, всех высылали. Вот это, я кажу, это формула обмена. То есть, с того боку не выдают белорусских шпионов, но как бы вот эта полова схемы, она вот такая. Тых, кого мы выдаем американцам, мы выдаем как американских агентов. И, глядячи по всем, белорусский бок на этом настойвае. Я думаю, что гаспадар Коул как бы прапануе им другие формулы. Глядячи по голосах з офиса Тихановской, яны спрабавалі пераканаць американцев, что надо домагаться большего. Ну, что смогли. Ну так, я асабіста ведаю, што спісы сапраўды ў амерыканскую адміністрацыю трампаўскую адміністрацыю перадаваліся, і спісы не толькі ад праваабаронцаў, былі спісы ад іншых арганізацый, то бок яны ведаюць імёны людзей, але такое адчуванне, што вось менавіта уплываць на складанне спісаў амерыканцы пакуль што прынамсі не могуць. Ну, я думаю, что это гандаль. Это размовы. Глядячи по всем, коммуникация ідзе вельмі интенсивная. Шмат разоў американцы приезжали. Я думаю, что идут контакты и по іншых линиях. Идут контакты по линии спецслужб. В этом смысле, наколькі я разумею, скажем, той же Тертель, он там важная фигура. И я не выключаю и думаю, что ідзе размову, что не, вот ведаете, а вот мы бы еще вас попросили вот этого человека включить. А эти кажут, нет, а мы не. Те кажут, окей, ладно, мы сгодимся. Это вельмі складаны, вельмі такі вязкі, цяжкі працэс. Скажем, калі вот по леташніх обменах на шпіёнаў, ну, там больш вядома, потому что это было как бы больш апублічана. Ну, и там таксама был гандаль. Ну, як мы ведаем, был гандаль и наконт Навального. Вот. Магчыма, и по других именах таксама было. Нет, вот, а мы бы хотели вот этого. Ну, а это вот многовато будет. Ну, на жаль, это вот так отбывается. Дарэчы, вот калі ўжо пра формулы і пра тое, як і хто і што можа на гэтыя формулы ўплываць. Я хацеў бы агучыць цытату, яна такая шматгранная, і тут у нас як мінімум з яе две тэмы якраз такі выпадаюць. Гэта цытата з апошняга допіса Зянона Станіславовича, дзе ён выказваецца з нагоды учынку Мікалая Статкевіча.
калі ён адмовіўся ад дэпартацыі і вярнуўся ў турму, як піша Пазняк. І далей, з гледзяшча рэальнай палітыкі гэта ацэньваецца як папулізм, адмова ад палітычнай барацьбы на свабодзе дзеля стварэння вобразу ідэйнай пазіцыі ў няволі. Ну і далей Пазняк піша, што прэцэдэнт са Статкевіча мог бы дазволіць амерыканскай дыпламатыі ставіць пытанне аб магчымасці выбару для кожнага вызваленага вязня. Прымусовай дэпартацыі можна пазбегнуць. І тут вось два пытання, ўсё ж таки, як вы лічыце, ці гэты учынак Статкевіча можа прывесці вось да таго, што ў другой частцы піша Пазняк, што гэта можа дазволіць амерыканскай дыпламатыі ставіць пытанне ад магчымасці выбару для кожнага вызваленага вязня. Ну і першае, безумоўна, вот все ж таки так бы папулізм і адмова ад палітычнай барацьбы. Ну, ведаеце, я бы все-таки сказаў, што учынак Статкевіча это гераічны учынак. А гераізм, он заўсёды як бы вышэй за такія вот прагматычныя разлікі. Ну, ведаеце, калі чалавек, я не ведаю, кладзецца на амбразуру, то заўсёды можна размаўляць, ну чого ж ты лёг, ты б мог воеваць, можа нават эфектыўна, можа нават лепш, чым вот тое, што ты там загінуў так бессэнсоўна. Ну, это не бессэнсоўна. Вот. И я не ведаю, ведаеце, Каліноўскі таксама мог жыць спакойным жыццём, так сказаць, на сваём маёнтку, а ён вот навошта для чагосьці ўтравіўся ў паўстанне, павесілі ўрэшце рэшт. Ну, папуліст такі. Вот. Я думаю, что тычыцца Зенона Пазняка, ну, ён как бы ведае, адчувае, что яго ад'езд в 96-м годзе, ну, я сказаў так, магчыма, это быў вельмі рацыянальны выбор, но он быў не гераічным, а учынак Статкевіча гераічны. Вот такое вот адрозненне. Што тычыцца таго, ці скарыстаюць амерыканцы гэта для того, каб дамагацца, не ведаю, не думаю. Не думаю, я не разумею, як это можна як бы скарыстацца гэтым. Ну, Лукашенко скажа, ну, як бы, мы ж з вами дамовіліся пра формулу. Что вы как бы вы хочете большего? Добро, окей, сдымите санкции с калия. Я еще раз скажу, он гандляр, он торгаш. Вот. И як бы ён просто так нічога саступаць не будзе. Он просто так нічога саступаць не будзе. Что тычыцца, ведаеце, что тычыцца конкретно вот ситуации со Статкевичем, у беларускіх уладаў ёсць рашэнне. Тое паводле вот матрыцы, як было з расійскімі дысідэнтамі, якіх менялі на шпіёнаў. Могуць дамовіцца з тымі штуркамі, пасадзіць Статкевича в самолет, отвезти в Анкару, передать американцам. Где он застанется? В аэропорте Анкары, без паспорта, без ничего. Это вариант. Это вариант. До речі, он гістарычна абгрунтаваны. Я вот, до речі, поцікавіўся, в 1974 годзе в СССР Солженіцына арыштавалі, домовились с немцами, самолет прилетел во Франкфурт на Майне, его высадили на трап, самолет развернулся и улетел в Москву. Кажуть, fait accompli, факт, который отбылся. А он не хотел съезжать. Ну, вот. Так что при жадании, калі беларускаму боку это будет цікава, калі американцы будут настаивать на тем, чтобы вот все-таки Статкевич был на воле, они могут домовиться на такое.
Ну да, дарэчы, я так разумею, ўсё ж таки, ну гэта пакуль што не сказалі наўпрост, што да, так яно і ёсць, але сыходзячы як са словаў Лукашэнкі, так вось і са словаў чарговага прапагандыста Пуставога, ўсё ж таки ён знаходіцца за кратамі на сёння. І як гэта ўплывае на ўсю эту сітуацыю. Я там далей не буду цытаваць Пуставого, который ўжо пачаў, ну вот сапраўды нейкіе там пустое нейкае несці, кажучы, ну а що там, тое ўжо ўсё, палітычная кар'ера, барацьба яго, змаганне аказалася нулевая. Ну і што ён за палітык, што Статкевіч, калі прыйшоў да ўлады, ён ды думаў пра аўталаўкі для бабушак у занядбаных вёсках. Как бы тут ужо аргумент про тое, што а ці справа гэта кіраўніка краіны думаць пра аўталаўкі, можа быть, трэба гэтаму бізнесу займацца і гэтак далей, але вот само прызнанне, што ён ўсё ж таки за кратамі, гэта нейкім чынам уплывае на сітуацыю, на пазіцыю перамоўную ЗША і гэтак далей. Ну, ведаеце, тут уже многія праводзяць эту аналогію з Нельсоном Мандэла. Мандэла больш чым чвэрць стагоддзя сядзеў турме, а потом стал президентом. И уж не ведаю, як там з аўталаўкамі в Паўночна-Афрыканскай Рэспублікі атрымалася, но президентом он был добрым, я бы сказал так. Вот. Что тычыцца з американцами, ведаеце, мы не ведаем реакцию американцев на эту ситуацию. Яны, вот тое, что Статкевич вернулся ў турму, что Статкевича в турму вернули, яны гэта лічаць парушэннем сделки ці не? Я разумею тлумачэнне Лукашэнкі, ну так он же не захотел, мы же с вами домовились, я его отпускал, калі ласка, перайшоў бы, зрабіў крок праз мяжу, все. А магчыма, американцы ему кажут, нет, знаете, все-таки как бы мы домовлялись, что ён окажется на свободе, а вот ён оказался в турме, урэшце-рэшт, вернулся в турму. И тому я не выключаю, что магчыма вот тая, назовем его турецкий вариант, тая компромиссная формула, яна будзе реализованная. Я разумею, что сам Статкевич был бы супраць яе, ну, а я бы, вот, может быть, и лічыў, что это было бы не самым горшым вырашэннем гэтай ситуации. Ну, я просто не ведаю. Я просто не ведаю, якую позицию в этой ситуации вот займаюць американцы. Лічаць они это парушэннем ці не лічаць? Магчыма, Лукашенко... Ну вот я еще раз скажу, у него такой вот стиль перамовы вязкий, как бы ваходзіць в нее, ствараць нейкія непэўнасці, дзе ён часам можа и выиграть. Вот это непэўная ситуация, это парушение их сделки или те не парушение. И тому он можа настойваць на тым, что это не парушение. Вот. Але я бы сказал так вот агулам, Лукашенку стварыць у Трампа адчуванне, что его подманули, это не самая добрая идея. Вот пераканаць, что его не перадманули, что его не подманули, это идея нормальная. Я в дадзеным выпадку як бы за дужкі выношу там і дыктатуру і все астатняе. Але вот як бы калі у межах того, что Лукашенко такі, які ён ёсць, стварыць у Трампа адчуванне, что Лукашенко его падмануў, это для Лукашенко не вельмі ўдала, это будзе горш, чым было раней. Вот. Ну и я думаю, что мы этого не доведаемся. Мы просто убачым, чым это скончыцца. Ці Статкевич застанецца ў турме, ці будзе придумана, ну, вот кшталту того, вот, что я вам выклаў, некая такая компромиссная формула.
Вось, дарэчы, я хацеў бы яшчэ вярнуцца да тэмы, ці здольныя, ці будуць ставіць шырэйшыя умовы тыя ж самыя амерыканцы, маецца на ўвазе, скажем так, каб не даць магчымасць людзям выбіраць, заставацца ці з'язджаць. Я ўжо не кажу пра далейшае гэта спыненне рэпрэсій. Папярэднія групы, пачынаючы з таго ж самага узгаданага вашага калегу Груздзіловіча, якога вывезлі, і потым пазнейшыя групы, там калі выязджаў той же самы Ціхановскі Сергей, выязджаў Ігор Карней і іншыя, усе разумелі, што ну вось гэтае выдварэнне, ну гэта неправільна, не вельмі так, как бы вот гэта ўсё добра, але радаваліся, што людзі на волі і што яны ўжо не ў дыктатуры. Але вось учынак Статкевіча акурат такі распачаў гэтую дыскусію, што не ўсё ж таки гэтая дэпартацыя там ці прымусовае выгнанне, ці як хочаце называйце, гэта не толькі неправільна, гэта пытанне трэба уздымаць, даводзіць да амерыканцаў, да Трампа, там, да Коула, там, за ўсіх астатніх. На што ў адказ з другога боку фланга дэмакратычных сілаў пачалі гучаць: не падымайце гэтае пытанне, вы што не разумееце, альбо так, альбо ніяк. Як вы, на якой пазіцыі вы стаіце ў гэтым пытанні? Ну, ведаеце, я бы сказаў так, калі можна паўплываць на амерыканцаў, калі ў некага ёсць магчымасці на іх паўплываць, то, конечно, лепш бы людзей не выдварялі. Але я боюсь, што такіх магчымасцяў няма. І таму я слаба верю ў тое, што менавіта па гэтым пытанні амерыканцы здолеюць праціснуць. Тым больш, дарэчы, ёсць прэцэдэнт, вельмі падобным чынам вызвалялі дысідэнтаў у Нікарагуа. Таксама высылалі з краіны. Все. Вось. Так што ў дадзеным выпадку, так сказаць, Лукашенко, магчыма, глядзіць не толькі на досвед Пуціна, но і на досвед Мадуру. Да, мы робім вот так. Але, ведаеце, вот цікавую вы тэму ўзнялі, ну, ее шмат хто вздымае, па сутнасці там размова ідзе не толькі пра вызваленне палітвязняў, а пра, ну, прынамсі, змяншэнне рэпрэсій. Таму што тое, што мы бачым, это адных пасадзілі, то есть адных вызвалілі, ну, добра, як бы выдварылі, а другіх-то пасадзілі. І можа нават і больш, так, а як бы вот калі это скончыцца, і як это скончыцца. Але, ведаеце, тут важны такі момант, вот, прэцэдэнты. А ў 15-м годзе, як вы памятаеце, 15-16 год, 15-м уже цалкам як бы вызвалілі всех, а ў 16-м годзе знялі санкцыі. І тады, згадзіцеся, ну ўсё ж такі як бы напал рэпрэсій, узровень рэпрэсій, ён знізіўся. І не толькі рэпрэсій, наколькі я памятаю, дзесьці тады, здаецца, папраўце мяне, калі я памыляюся, ну, скажем, Еўрарадыё атрымала афіцыйную акрэдытацыю Беларусі. Я памятаю, у вас быў офіс Менску. Вы хадзілі на прэс-канферэнцыі Лукашэнкі, так сказаць, дарылі яму кніжку Евгена Магды, нашага калегі, сябра. Але вот давайте зададим пытанне. Вот этой меры Лукашенко крывёй падпісаў нейкую дамову. Я вот не буду больше сажать палітвязняў. Я зарегиструю Менскую Еврорадию. Я думаю, что нет. Я думаю, что вызваленне палітвязняў тады оно стварыла іншую атмасферу адносін. І, скажем, посадить палітвязняў Лукашэнкі нічога не перашкаджала. Формально. Он не брал никаких обязательств. При жадании он мог изноў дурить, посадить человека и сказать: а у нас нема политичных, это криминальник. Мог, а не рабіў такое. И вы памятаете тогда ситуацию? Была спакуса у Лукашэнкі, у силовиков, калі там была справа Белого легиона, там справа Белта. Вот-вот, подводили, справу заводили. А потом чик-чик, нет. Все-таки мы ж домовились, мы ж за это что-то маем.
И тому оно так и зараз, когда говорят, а вот какие гаранты можно выбить Лукашенко, что он спынит репрессии? Никаких. Акрамя атмосферы. Вот коли Лукашенко в некой новой атмосфере, новых относинов со Штатами, вот этих вот там хваласпеваў, так бы мовіць, там віншавання з днём нараджэння ад Трампа і нават ад Меланіі, вот. Ну вот як бы не варто працягваць, вот не тому, что обязательства, а тому, что ну вот как-то так, як оно было пасля 16-го году. 4 гады. Палітвязняў не было. Еўрарадыё была акрэдытаваная. Атрымаецца так зараз, не атрымаецца, можа і не. І шмат крытыкаў, як вы ведаеце, гавораць, не атрымаецца, зараз все, Лукашенко под Россией, он никуда не падзенецца, зараз у него травма 20-го году, і ён як бы толькі душыць, толькі сажаць, толькі вот як бы ціснуць. Можа быць, а можа быць і не. Я кажу, это той же Лукашенко, это той же человек был тады. И в этом сенсе, ведаеце, калі вот як бы террор ровным слоем, как бы ровненько ішоў, вот как он в 94-м году, вот такой вот был, ну, тады можно было сказать, да, конечно, он будет працягваць. Но так не заўсёды было. Згадзіцеся. Вось. И тому, ну, шансы, як бы шансы на вот некую змену атмосферы і змену палітыкі, яны ёсць. Вялікія, не ведаю. Наколькі ўсё ж таки змены палітыкі і атмасферы ўсё ж таки вучаны 20-м годам, што ж таки параўноўваць 20 з 10 не даводзіцца. 10 гэта тое, што ён ужо ў 6 бачыў, што ў 1 бачыў. Ну такое непрыемна, але нязначнае, а тут зусім іншае паўтарыць. Не, ну слухайте, ну оно же як бы прайшло. Ну да, ну 20-й год был вот такі. З 20-го году грамадства змянілася вельмі істотна. І зараз, ведаеце, все ж таки, ну, ёсць люди, которые лічаць, что да, вот як бы там это, як гарачы торфяник, які гарыць, что под спудом як бы там вот як бы палае огонь, и калі толькі рэпрэсіўны ціск зменшыцца, знізіцца, ну адразу як бы паўторыцца 20-й год. Это не факт. Это зусім не факт. Ведаеце, шмат в якіх краінах, ну да, былі магутныя рэвалюцыі, магутныя як бы пад'ёмы. Потым они сканчаліся, і прыходзіла іншая эпоха. І нават калі як бы ўжо такога жахлівага ціску, такой жахлівай рэакцыі не было, ну грамадства просто уже в іншым стане, в іншай фазе. Ну так, ёсць, конечно, перасцярогі ў Лукашэнкі і в яго атачэнні, што як бы вот як только адпусціш лейцы, то як бы все, конец, і зноў атрымаеш 20-й год, а можа і горш. Ну, магчыма, ёсць людзі, которые гавораць, да нет, чаму? Это выключение, урэшце рэшт, маштабы падзей 20-го году. І потым, ведаеце, все ж таки вот в 20-м годзе так много сышлося, что зусім не факт, что оно сыдзецца яшчэ раз в какой-то іншай ситуации. Там, слухайте, и ковид, и это как бы интеграційныя скандалы, интеграційнае дужанне. И ну вот шмат, что тады сошлося, что наступным разом, ну зусім не абавязкова, что оно вот так вот сыдзецца и ну, может быть, я как бы становлюсь на пункт гледжання, ну, как бы человека в системе, который вот как бы уговаривает Лукашенко, что, ну, слушайте, ну, не обовязково, что этот террор вести весь час, вот, и что это, как бы, что система может выжить и без этого. Ну,
Ясно, что там есть іншыя люди, вот одного з іх вы, так сказать, назвали, мукавозчыка. Я, до речі, памятаю, вы, магчыма, памятаеце, некалькі гадоў таму цікавы был артыкул мукавозчыка, как бы такая спречка с неназваным однодумцем, по сути, однодумцем, прихильником Лукашенки, который ему говорит, что, слушай, Андрей, ну хопить вот жестить, но это ненормально, это так не повинно быть. Ему кого-то каже, не, я его переконываю, что не, эту нечисть треба знищить з Магаровым, инакше вот. Но сам по себе то, что он пишет про это, писал про это диалог, это значит, что эти голосы там, на тым боку, они гучаць, они есть. У людей есть это адчуванне, что цяперашняя ситуация ненормальна. И ненормальна не с пункту гледжання там идеалов демократии, а с пункту гледжання большей частки этих 30 гадоў, які Лукашенко кіраваў. Ну так не было большую частку гэтых гадоў. И гэта ўспрымаецца як нейкая ненармальнасць. Причем, я кажу, многими людьми на тым баку, вот, что як бы стварае пэўны ціск на уладу, на Лукашенко. Он это таксама адчувае. Как мукавозчык тогда все-таки полічыў патрэбным про это написать, потому что, ну, это вот як бы некая з'ява грамадская, якая ёсць. Дзякуй вялікі. Ну што ж, будзем спадзявацца, што ўсё ж таки давядуць, дойдзе да таго, што пачнуць больш з розумам большым ставіцца да сітуацыі і неяк разруліваць яе. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юрый Дракахруст. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся на яго у тэлеграм-канале, ну і глядзіце на ресурсах Радыё Свабоды. Ну а я вам нагадываю про необходимость подписаться на YouTube канал Еврорада и наш YouTube канал Навокал. Слухайте, глядите, подписывайтесь, ставьте подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Жыве Беларусь. До сустрэчы. До побачення.